Пахвалёны Ісус Христос. Паслухаем урывак са святога Евангелія. Накіроўваючыся ў Іерусалім, Езус праходзіў праз гарады і вёскі і навучаў. І нехта сказаў яму: «Пане, няўжо мала тых, хто будзе збаўлены?» А ён сказаў ім: «Імкніцеся прайсці праз вузкую браму. Бо кажу вам, многія будуць спрабаваць увайсці, але не змогуць. Калі гаспадар дома ўстане і зачыніць дзверы, тады вы, стоячы знадворку, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: «Пане, адчыні нам». А ён адкажа вам: «Не ведаю вас, адкуль вы». І пачнеце казаць: «Мы елі, пілі перад табою, і на вуліцах нашых навучаў ты». Але ён скажа вам: «Не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць несправядлівасць. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў». Вось такі неспакойны тэкст сёння ў нас у Святым Пісанні. І аб чым ён гаворыць? Христос прапаведвае, ходзячы па гарадах і вёсках, і, напэўна, гэта непростая навука, складаная, на слых, можа, нават непрыемная многім. І людзі, чуючы радыкалізм гэтай навукі, нехта са слухачоў пытаецца: «Господі, няўжо так мала будзе збаўленых?» Разумеючы, што тое, што кажа Христос, это непростыя рэчы. Што найбольш мяне ўражвае ў гэтым тэксце Святога Пісання, што на такое важнае пытанне пра збаўленне людзей Христос вельмі дзіўна адказвае. Па сутнасці, ён не дае адказу, які чакаюць людзі. Мы часта задаём гэтае пытанне: а хто будзе збаўлены? Ці будуць збаўлены буддзісты, індусы, мусульмане? А што будзе з атэістамі? Нехта скажа: «Вот мы там самыя прававерныя католікі, у нас поўня веры». Нехта так упэўнена, што ўсе астатнія, ім, калі толькі ў касцёле каталіцкім будуць збаўлены, усе астатнія капут вам. Нехта там скажа: «А ў нас толькі благадатны агонь, усе астатнія неправаверныя, вам там пекла». Ці там нехта з пратэстантаў скажа: «А вы ідалапаклоннікі, вам там пекла». Заўсёды мяне здзіўляла вось гэтая ўпэўненасць людзей, як лёгка можна было дзяліць і адсылаць каго ў пекла, каго ў рай і так далей. Хаця гэтае пытанне хвалюе нас. Хвалюе, таму што і мы пра родных задаём пытанне: а што з імі будзе, калі яны Господа не пазналі? І вось заўважце, што Гасподь не дае адказ на гэтае пытанне. Альбо дакладней, дае адказ, але не такі, як мы чакаем. Ён кажа: старайцеся, ён адказвае прыпавесцю: імкніцеся прайсці праз вузкую браму. Вось у чым гэты адказ? У чым яго сутнасць? У тым, што займіся сабой, не тое, што плюнь на іншых, але гэта не твая тэма, хто будзе збаўлены, хто не будзе збаўлены. Гэта не да цябе належыць такое рашаць. А ты імкніся, вазьмі сябе ў рукі, старайся, не асоба гледзячы на іншых, а нясі адказнасць за самога сябе. І вось у гэтым слове «імкніся» я ў нейкай ступені асабіста бачу сядно як такую агромную канцэнтрацыю евангельскай думкі. Многія з нас думаюць, што Господу трэба нашай беспамылковасці, бязгрэшнасці. І многія людзі так думаюць: калі ж я ўрэшце дайду да гэтага стану? Калі буду задаволены сам сабой, што ўрэшце норма выкананая, сядно як такая пяцілетка сталінская. Выканалі норму, все довольныя, все задаволеныя, все спакойныя, шчаслівыя, магу супакоіцца. А ў жыцці духоўным зусім не так. Таму што для Господа важна не нашыя нормы і нават не тое, што нам атрымалася, а важна тое, ці мы імкнуліся, ці мы змагаліся, ці была дынаміка нашага жыцця духоўнага. Апостол Павел гаворыць у пэўным моманце:
Я тройчы прасіў Господа, каб аддаліў ад мяне джала сатаны. Некаторыя кажуць, гэта хвароба, іншыя кажуць, магчыма, нейкі грэх, з якім ён змагаўся. Это розныя версіі. І Гасподзь кажа, не, досыць табе маёй ласкі. Таму што это не пытанне таго, што ў фінале будзе. Пытанне ў тым, што ты змагаешся, ты не паддаўся, ты не падняў рукі. Вот это вот важна для Господа. І вот у гэтым слове імкніцеся нешта, гэты вобраз вузкай брамы, нешта вельмі важнае схаванае. Пытанне не ў тым, ці табе ўрэшце ўдалося, пытанне ў тым, ці ты прылажыўся так належным чынам, ці была дынаміка твайго жыцця духоўнага. Вот у чым пытанне. Ці памянялася нешта ў тваім жыцці, ці ёсць вынікі нейкай працы тваёй. Ці той, который ты сёння, ці ты такім самым быў год назад, 5 гадоў назад. Вот это вот пытанне важнае. Адзін з маіх выхаваўцаў, так вельмі запомніў я гэтую навуку, ён паказваў у семінарыі, так маляваў, казаў, на дошцы маляваў такі графік, стрэлкі. І ён казаў, што хлопцы, калі вы сюды прыйшлі, напрыклад, з сям'і неблагапалучнай, сям'і алкаголіка, і у вас так много праблем, мне важна, каб быў рост, каб была дынаміка, каб нешта мянялася, каб я бачыў, што стрэлка вашага жыцця асабістага пайшла ўверх. А калі вы прыйшлі з такой добрай сям'і, благапалучнай, дзе ніколі не было ніякіх праблемаў, ніколі вас там не кашмарыла, не трасло, ні за што вы не перажывалі, вот такія добрыя, вылізаныя католікі. Ён казаў, калі я не ўбачу дынамікі, я вас папру адсюль. Гэта значыць, што няма росту, вы не стараецеся. І гэта, як па мне, ключ разумення духоўнага жыцця. Хрысціяне не выпадкова называлі сваю веру, так напісана ў дзеях апостальскіх, што хрысціяне гэта былі тыя, которые сталі на гэты шлях. Таму што хрысціянінам стаць – это не хрысціцца, а гэта стаць на шлях, на дарогу. І ісці гэтай дарогай. Да, гэта дынаміка, гэта рост. І я бачыў, колькі я ведаю людзей Божых, которым веру, которые былі для мяне прыкладам, на которых я прабаваў неяк там хоць трошку раўняцца. Гэта ўсе людзі працалюбівыя. Я не ведаю нікога з іх, которые былі б самадавольнымі, такімі добрымі хрысціянамі. Нікога з іх. Я бачыў людзей, которые пашуць. І лічу, што это правільна. Вот у гэтым ёсць логіка евангельская. І цікава, што, напрыклад, у адной з такіх апошніх прыпавесцяў, которая ўжо гучыць напрыканцы Евангеля, здаецца, Матвея, дзе Гасподзь паказвае, ужо тут недалёка перад сваім арыштам, перад усімі такімі кульмінацыйнымі падзеямі, Гасподзь паказвае апошні суд і паказвае, як слугі будуць разлічвацца перад сваім гаспадаром за таленты, которые даў Гасподзь. Это нейкая маёмасць, которую даверыў Гасподзь. І адзін са слугаў прыйдзе і скажа, вось тваё. Што я атрымаў, то я табе аддаю. Гэта вобраз таго, што нічога не змянілася. Да, ён не згубіў нічога, але не было ніякага росту. Ён такі самы. Вот гаворачы па-нашаму, ён нарадзіўся ў класнай сям'і, дзе заўсёды маліліся, дзе цяжка не грашылі. Ён пражыў дзесяткі гадоў, і ён на тым самым узроўні астаўся. І што Гасподзь скажа ў той прыпавесці? Ён скажа, подлы, лянівы слуга, раб. Ленівы і раб, так гаворыць Гасподзь. Мяне заўсёды это ўражвала, я думаю, это адно з найстрашнейшых асуджэнняў, которые можна пачуць. І гэты раб выкінуты вон, таму што не было росту. Не было вось гэтага імкнення і старання ўваходзіць у вузкую браму.
І другі важны матыў, который сёння гучыць, далей Христос дае трошку іншую прыпавесць. Таксама там дзверы зачыняюцца, і вы, стоючы знадворку, пачніце стукаць у дзверы, казаць: «Пане, адчыні нам», а ён адкажа: «Вам не ведаю вас». Што ёсць ключом, каб увайсці ў Царства Божие? Гэта знаёмасць яго. Заўважце, нават не бязгрэшнасць. А ці мы знаёмыя? Ці мы ведаем адзін аднаго? І вось гэты момант, ён з аднаго боку трошку нават містычны. Такое, ну, як нам ведаць Господа? Канешне ж, там ёсць такі, як Фаўстына Кавальская, которым Господь там аб'явіўся неяк асабліва, ці там дзеці фацімскія, там Багародзіца аб'явілася. Ну, это такі спосаб містычны. І далёка не ўсе маюць такі спосаб, вопыт, і я там асоба хвастацца і не можу. Пара гісторый такіх было, дзе выразна Господь паказаў, што это ён. Але не настолькі, каб я мог сказаць, што я меў такія сустрэчы, як апостол Павел, хаця б, напрыклад, каб сказаць, што вот у выніку гэтых сустрэчаў я з ім знаёмы. Нейкіх там асаблівых такіх перажыванняў. У мяне такога няма. І адзіная мая такая, сказаў бы, мізэрная надзея, што я з ім знаёмы хоць трошку. Это я не прыніжаючы сябе, так цвяроза думаючы кажу. Адзіная мая надзея, што я хоць трошку з ім знаёмы, гэта гарантыя Слова Божага. Таму што, ну, насколькі я там магу, я даследую, я хачу пазнаць яго, я чытаю, я думаю, я малюся. Это ўсё адно, вот як авечкі ведаюць голас свайго пастара. Вот каб ведаць голас свайго пастара, што ён думае, як у канкрэтнай сітуацыі чыніць, каб пазнаць характар ягоны, для гэтага трэба ведаць, ну, Святое Пісанне. Цікава, вот насколькі гэта важна. Для мяне это такі астравок, ну, калі можна сказаць, ратунку, каб вот знайсціся у межах гэтага білету, который будзе прапускаць у Царства Божие, вот у межах гэтага крытэрыю, што мы з ім знаёмыя. А па чым яшчэ можна пазнаць, што мы з ім знаёмыя? Што мы гадзінамі сядзім, молімся, да, гэта дае нам гарантыю знаёмства з ім. Вот па чым можна упэўнена казаць, што мы з ім хоць трошку знаёмыя? Па чым? Па вялікіх пастах ці па чым? Што мы там нейкую суму правілаў выканалі? Дзе вот знайсці крытэрыі знаёмства з ім? Хоць нейкія. Я б сказаў бы, што Слово Божие – это пачатковы крытэрый. Это фундаментальны. Пасля, магчыма, Господь некаму нешта там яшчэ часам нешта пакажа. І вось нам малюецца карціна у гэтым фрагменце Пісання, такія два важнейшыя пункты, да, вот для нас, як уваходзіць у Царства Божие. Это трэба імкнуцца, гэта намаганне. Апостол Павел увогуле скажа: «Я свой бег скончыў». Вот это вот было намаганне, аж захакаўся. Гэта імкнуцца, а другі момант – это ведаць яго. Пахвалёны Езус Христос.